Петра I вельмі шануюць у Расіі і, у тым ліку, лукашэнаўскі рэжым. Міністэрства абароны заявіла, што Пётр I сфармаваў вайсковую гісторыю Беларусі. У вайсковай акадэміі ў Менску вісяць яго партрэты, а студэнтам-МНСнікам зусім нядаўна зладзілі выстаўку «Пётр I. Асоба і эпоха». І тут напрошваецца пытанне, а якой халеры, якім бокам расійскі імператар да Беларусі? Агулам лукашэнаўская прапаганда паўтарае за Масквой пра тое, якім добрым быў расійскі імператар, прасунутым і праеўрапейскім. Але даглядзіце гэты выпуск да канца, і вы дазнаецеся, чаму гэта поўная бздурня для беларускай гісторыі. Я раскажу, якім насамрэч быў Пётр I, які беларус спрычыніўся да яго выхавання і якімі страшэннымі злачынствамі ён за гэта адзячыў нашаму краю. Пакуль не пачалі, ціскай падабайку, званочак і падпіску. Гэта будзе найлепшай для мяне падзякай за зроблены выпуск. У гэтым выпуску вы даведаецеся, як Пётр I адначасова быў для нас і саюзнікам, і акупантам, што робіць яго дом у Полацку, якую страшэнную разню ён учыніў у старажытным беларускім храме, як агнём і мячом ён прайшоўся па беларускай зямлі. Сапраўдную гісторыю пра Петра I і тое, што ён учыніў у Беларусі, мне некалі расказаў мой дзядуля Яўген Демідовіч. Ён быў палкім патрыётам Полацка. І менавіта ён узгадаваў ува мне любоў да беларускай гісторыі і Полацка ў прыватнасці. Без яго гэтага каналу не было б. Таму сённяшні выпуск прысвячаецца яго памяці. Яго не стала роўна год таму. Петра I лукашэнаўскі рэжым намагаецца навязаць беларусам як свайго добрага імператара. Так, напрыклад, у беларускіх школах дзяцей вучаць, як Пётр I загадаў адзначаць Новы год 1 студзеня. Хаця беларусы-ліцвіны Новы год 1 студзеня адзначаюць яшчэ з 14 стагоддзя. Дарэчы, калі вы раптам пра гэта не ведалі, то напішыце ў каментарах, і я зраблю асобны выпуск пра гісторыю Новага года ў Беларусі. Пра тое, хто такі Зюзя і як нам навязалі снегурку. Вось яшчэ ёсць прыклад сайта аднаго з выканкамаў, дзе можна пабачыць інфармацыю пра тое, калі адзначалі Новы год у Вялікім княстве Літоўскім, і тут жа пішуць пра ўказ Петра I. І проста цікава, як у іх галовах спалучаецца, каб падумаць узгадаць часы ВКЛ, але начыста забыцца пра Рэч Паспалітую, ды выдаць перл пра ўказ Петра, які ніяк не мог уплываць на жыццё ў Рэчы Паспалітай і нашых продкаў. Ды і для беларусаў гэты расійскі імператар не прынёс нічога болей, чым боль і пакуты. І як помнік яго акупацыі стаіць будынак Петру I у Полацку. Але што ён там робіць? Перад тым, як я раскажу, што робіць будынак Петра I ў Полацку, хачу падкрэсліць такі момант. Калі Пётр быў маленькім, то да яго выхавання спрычыніўся у тым ліку беларус-палачанін Семён Полацкі. Ён даў яму добрую адукацыю, навучыў пісаць на лацініцы, польскай мове і складаць вершы. І чым адзячыў за гэта Семёну Пётр I? Прынёс шмат гора айчыне Семёна, асабліва яго роднаму гораду Полацку. Пётр I быў у Полацку 2 разы. Як яго сюды занесла, ды яму стральнула ў галаву зброена прорубаць в акно да Балтыйскага мора. Але там панавала Швецыя. Каб з ёй змагацца, ён аб'яднаўся з Даніяй і Саксоніяй. А кароль Саксоніі Аўгуст II акурат быў каралём Рэчы Паспалітай. Таму Рэч Паспалітая аўтаматычна стала хаўрусніцай Расіі, і расійскае войска без перашкодаў магло рушыць па яе землях. Тым больш, што Пётр прайшоўся па нашай зямлі 70-тысячнай арміяй. І аняго ж, паваяваць за Балтыйскае мора шведы і расейцы вырашылі на нашых землях. А дзе ж яшчэ? Давайце ваюйце, мы ж мільянеры. Карацей кажучы, калі расійскае войска адступала, то на сваім шляху спальвала беларускія гарады ды мястэчкі, а шведы рабавалі тое, што знаходзілі. Праз гэта Вялікае княства Літоўскае панесла проста каласальныя страты. Першы раз Пётр быў у Полацку ў 1701 годзе, але ўсё было спакойна. А ў другі раз, у 1705 годзе, Полацак зазнаў сапраўдны жах. Пётр то бессаромна жыў у келях Спасаўскага манастыра, дзе калісьці жыла Еўрасіня Полацкая,
то ў мураваным будынку, які сёння афіцыйна называецца Дом Петра I. Ён прабыў у Полацку каля месяца, але за месяц ён паспеў забараніць шляхце збірацца на з'езды, інакш яны будуць аб'яўленыя здраднікамі дзяржаве. Ці вы уяўляеце абсурднасць сітуацыі? Замежны імператар прыязджае ў нашу краіну, нешта там забараняе нашай мясцовай шляхце, якая не падпарадковваецца яго дзяржаве. Нешта гэта нагадвае, не знаходзіце? Расійская палітыка не зменьваецца. Пётр I аддаў загад царскаму генералу фон Вердену у выпадку набліжэння шведаў да Полацка зруйнаваць яго замкі. А 29 чэрвеня на свае імяніны ён прыняў запрашэнне езуітаў паабедаць у калегіуме. І гэта была проста катастрофа. Ён міла паабедаў, паназіраў за імшой, ды прыняўся змагацца з любой іншай верай, акрамя праваслаўя ды каталіцтва. Асабліва ён ненавідзеў уніатаў. Каралю Аўгусту II ён сказаў, што ў Вялікім княстве літоўскім маюць застацца толькі ваша і наша царква, а то бок каталіцтва і праваслаўе. У Віцебску ён аддаў загады пасекчы ўсе партрэты з Ясафатам Кунцевічам, якога ён шалёна ненавідзеў, бо той выкараняў праваслаўе з ВКЛ, каб пашыраць уніяцтва, за што яго зарубілі сякерай віцебскія праваслаўныя. Таму вы можете пабачыць сякеру над галавой у абразе Кунцевіча. Праз пакутніцкую смерць падчас пашырэння уніяцтва Кунцевіч ушанаваны і прылічаны да ліку святых. 30 чэрвеня, праз дзень пасля яго імянінаў, Пётр уварваўся ў Сафійскі сабор. Падпітыя разам з Меншыкавым і некалькімі афіцэрамі запатрабаваў зрабіць яму экскурсію па храме. У храме маліліся 6 святароў і манахаў. Ім прыйшлося спыніць імшу і падпарадкавацца Пятру. Але гэта была пастка. Уніяты вельмі добра ведалі, як расійскі імператар ненавідзеў Ясафата Кунцевіча, але яго абраз не знялі. Пётр I падыходзіць да абраза Ясафата Кунцевіча і крычыць: «Хто гэта?» На што уніят айцец Канстантін спакойна расказвае пра Кунцевіча і пра яго пакутніцкую смерць. Ашалелы Пётр пытаецца, хто ж яго адправіў на той свет, і атрымлівае адказ, што гэта зрабілі віцебскія схізматыкі. Пётр б'е святара кулаком, валіць яго на падлогу, ды працягвае збіваць яго кіём. Меншыкаў выхоплівае палаш, ды збівае прапаведніка Феафана Кальбячынскага. Царскія афіцэры таксама дастаюць зброю і пачынаюць секчы рэгента саборнага хору Якуба Кнышкевіча, айцоў Юзафа Анкудовіча і Мілецкія Кандратовіча. Айца Якуба Кізікоўскага царскія афіцэры выцягнулі свой лагер, ды ўсю ноч катавалі, а на раніцу павесілі. Тых палачанаў, якія прыбеглі ратаваць святароў, Пётр кінуў у вязніцу, а Сафію аддаў салдатам на разрабаванне. З Сафійскага сабора былі выцягнутыя ўсе каштоўнасці. Як скончылі рабаваць, то тут быў зладжаны вайсковы склад. Тут трымалі амуніцыю і нават коней. А ў сутарэннях месцілася царскае парахавое сховішча. Напярэдадні адыходу пятроўскіх войскаў 1 траўня 1710 года порах быў запалены і Сафійскі сабор узляцеў у неба. Дарэчы, існуе праект па аднаўленню Сафійскага сабора такім, якім ён і выглядаў раней. Праўда, што ў Віцебску. Ці хацелі б вы пабачыць адноўлены Сафійскі сабор? Дзяліцеся думкамі ў каментарах. Ладкі, вярнемся да Петра I. Забойства святароў у старажытным Сафійскім саборы – гэта найцяжкае злачынства. Дык пра якую еўрапейскасць, адукаванасць ды культурнасць можа ісці гаворка, калі закранаецца асоба Петра I. У 1707 годзе Пётр I аддаў загад разрабаваць у Менску уніяцкія храмы, што і адбылося ў трэцкім прадмесці і на высокім рынку. А Віцебск, які хацеў уратавацца ад такога цара, Пётр аддаў загад падпаліць з усіх бакоў за здраду. Тое ж самае зазнаў і Магілёў. Ён лічыўся адным з найпрыгажэйшых еўрапейскіх гарадоў, але быў разрабаваны і спалены. Лёс Магілёва паўтарылі Ворша, Быхаў, Амсціслаў. Акурат Пётр I аддаў загад знішчыць Белы Ковель у Смалянах. А расійскі імператар афіцыйна мусіў быць хаўруснікам караля Рэчы Паспалітай Аўгуста II, але беспадстаўна паводзіў сябе
як акупант. За 8 год паўночнай вайны з 3 мільёнаў беларусаў і ліцвінаў засталося толькі 800 тысяч. У сваім запавеце Пётр I пісаў, што народ трэба трымаць у бяспраўі, беднасці і непісьменнасці, каб лягчэй выкарыстоўваць на дзяржаўныя патрэбы. Гэта быў сапраўдны маніяк. І ёсць выпадак, які красамоўна апісвае, што гэта быў за чалавек. Аднойчы Пётр I прысутнічаў пры пакаранні прыдворнай Марыі Гамільтан. Ёй адрубілі галаву. Ён спакайнюсенька падышоў да галавы, падняў яе, пацалаваў у вусны і пачаў расказваць натоўпу пра анатомію, дзе якая жыліна знаходзіцца. Дык хіба патрэбна такога чалавека ушаноўваць у Беларусі? Шчыры дзякуй за прагляд. Асаблівая падзяка маім патронам: Дмітрыю Халяве, Трыптопу, Дмітрыю Грачынічэнку, Бартвомею Жаку, Антону Шокуту, Марыне Клакоцкай, Віктору Хадасевічу, Геннадзю, Александру, Хот-Догу, Алексею Гомзе, Віктору М, Мелане Гос, Юрію Лабовічу, Дмітрыю Судніку, Алексу Б.Р. і Еріку Кроу.